без Тютчева, Достоевскага, Булгакова и Бродскага двух фразаў звязаць не могуць без гэтых любых цытат, без гэтых сопляў, якімі трэба злепіць нібыта свае, нібыта беларускія думкі. Мінімалізуйце гэта. Ніколі вялікая руская культура так не скампраметавала сябе, як у 22-м годзе. Я не лезу на іх тэрыторыю, хай нашчадкі гэтых несчастных людзей разгрыбаюцца стагоддзямі з тым, што яны зараз створаць. Але для беларусаў гэта шанец, як Путин помножил у разы украинизацию Украины. Да? Просто силою адмоўнага прыкладу. Так и нам варта было б задуматься, что зашмат чужих фишек у нас у головах и замало свайго мы помним.